области. Ну, гэта жартуюць газеты, то мы писали про арэшты, а теперь мы рассказываем, як арыштоўваюць нас. Вось такие у нас падзеі. Таксама, ну вось, ужо недзе 4-й месяц сядзіць за кратамі старшыня маёй партыі БНФ, спадар Рыгор Костусев. На гэтым тыдні былі навіны, што ён ужо ў госпіталі, яму сэрцам, і навіны, што ў гэтым адбывала. Яму 64 гады. Уявіце, што ён знаходзіўся ў камеры, дзе не хапала месца, ён спаў пад нарамі, вельмі вялікая вільготнасць, не было чым дыхаць, чалавека стала пагана з сэрцам, своечасова не была аказана медычная дапамога. Ну, правда, пакуль следчы не ўбачыў, у якім стане ён знаходзіцца, ацёкшыя ногі, чалавек ужо путалася сазнанне, ужо не мог, як следчы мог з ім працаваць, як ён, ужо галава ў чалавека не працавала. Ну і, слава Богу, перавялі в шпіталі, зараз ён у шпіталі. Ну, вось такія у нас навіны. Гэта страшна, страшліва слухаць. Што адбываецца ў Беларусі, гэта поўны жах. Калі ідуць затрыманні, ну, нейкіх там палітыкаў, там яшчэ што, мы ўжо да гэтага звыклі. Але вось тое, калі на пачатку месяца быў загад, ну я жыву ў Брэсцкай вобласці, я ведаю гэтыя маленькія раёны, я сама жыву ў маленькім раёне, і калі я потым чытаю Жабінка, маленькі гарадок, меншы, там нейкі 7 тысяч населення, у іх 5 чалавек арыштавалі, Кобрын побач, 5 чалавек арыштавалі. І гэта, ну, як некалі я чытала, як рабіла НКВД, што далі заданне табе сёння 5 чалавек арыштаваць. Нема ніякай віны ў гэтых людей. Знарядку, пані Людмила. Да, яны глядзяць спіс, хто у нас там самыя актыўныя, на акцыях быў, са сцягам быў, затрыманы быў. Вось яны там складаюць гэты спіс, ось заданні, каб выканаць. І вось, ну так да мяне прыйшла была гэтая навіна. Тихенько потелефоновали и сказали загад по районам, по малым районам. Ну все, телефон оставляю, не вымыкаю, телефон уключенный оставила каля дверей, с хаты пошла, дома 2 ночи не ночевала, думаю, будут звонить, телефон почують, а у меня двери двойные, драўляные. Хай ламаюць, хай перед суседзямі ім будзе сорамна, а потым адкрыюць, выламаюць двери, а там кошка одна сядзіць. Ну, ось так і живе. Ім соромно не будзе. Не, в малым горадзе будзе. Не, каб, разумееце, пані Людмила, каб там замест коткі сядзелі 4 лбы з дубінамі, ім бы стало соромно. Калі б ім морды паразбівалі, тады бы было соромно. Не, так я уже жартовала, живу сама, кажу, може б недзе якого турэмшчыка такого, знаете, с куполами нанять. Турэмшчыкі сцыклівыя все. Не, ну хоть для прикола, а то, разумеете, читаю списы, кого там арыштовывали, а там сярод арыштаваных 80% жанчыны. У нас же на акциях в основном жанчыны были. Все, засветилася бедная жанчынка, пару раз на акциях побыла, уже яны яе, там же завжди гэтае відео вялося, і вось зараз ім даецца разнарадка, і яны па гэтай разнарадцы, ага, хто у нас самыя актыўныя. Дык, што яшчэ адбылося? Павел Северынец, якога все ведаюць, які сядзеў за кратамі яшчэ перад выбарамі, яго схапілі, і ўжо в яго быў прысуд, ўжо в яго ёсць турэмны тэрмін, все, і раптам да яго да хаты, дзе ён прапісаны, прыходзіць следчы камітэт рабіць у яго обшук. Следчы камітэт, зноў жа, яны не ведалі, што чалавек сядзіць, што ён у вас амаль год ужо сядзіць за кратамі. Але зноў жа, гэтым раённым мелкім далі спіс, ага, хто у нас самы актыўны? У нас самы актыўны Павел Северынец. А яны нават не в курсе справы, што гэта самае, што Северынец ужо пераведзены па этапу в турме, тэрмін адбывае, 7 год яму мусіць далі. Так што
Ну я ж кажу, мені зараз ось так само знов зверталося українське телебачення, каб я дала коментар. Я коментар та дала, але кажу, ви ж уже не до нас звертайтеся, вже шукайте нормального психіатра і хай дає коментар, тому що я не спеціаліст. Логіки ніякої нема, ніяких справ нема, ніяких акцій зараз нема, але ось там хворая голова дає загад, а гэта я на месцах пайшлі выконваць. Можна прокоментувати. Психіатр був Щегельський, і той уже состарел, ослабел і понес пургу. Щегельський тепер уже, він за все хороше проти всього плохого, він уже не стоїть на твердих поглядах. І тому, бачите, один був психіатр, і той по полі полетів. А остальні не беруться. Ні, я ось якраз сьогодні чула, росіяни брали у Щегельського інтерв'ю, і він все це розказав, підтвердив, коли там нашого, ці не нашого, ну, наш ён, коли ён атрымліваў, што яму тройчы давали такое заключение, гэта неаднаразовае, і ён там яшчэ расказаў, што з цягам часу, калі чалавек не, ну, калі прагрэсіруе, дык вось яно адбываецца вось так. Хораша расказаў. Вось, і ведаеце, што я некалі асабіста бачыла Щегельскага, ён быў у нас на з'ездзе партыі, прыязджаў гостем, у якасці гостя, ён быў один раз, ён варочаўся в Беларусь, нічога ніякага, вельмі разумны дзядзька, вельмі толковы, там моладзь БНФ да яго кубкай полезла распытваць, вельмі толкова гаворыць. Я не лічу, што ён састарэў, просто што ён зараз, бачце, за мяжой, не тут. Не, Щегельскага саўдзельніца моя ўскрывала, і гэта можна глядзець на канале менавіта онлайн. Щегельскі патух, скажем так. Я скажу, что он теперь кидаецца ва ўсе бакі. Человек не павінен кідацца ва ўсе бакі. Як бы там ни было, якой бы думкі он не прытрымліваўся, он павінен трошки гнуць свою лінію. То бок нейкую мець кропку опоры. Щегельскі кропку опоры згубіў. Гэта называется у боксе павяло. Калі человеку прилетае, і яго стаячы нокдаун, его называется павяло. Он уже танцуе на рынку. Щегельскі фігура цяпер слабая. Я лічу, так, і кажу пра гэта шчыра. Конечно, то, что он там подтверждает свои старые слова, все гэта вельмі каштоўна, але занадта ён з усімі уже хоча быць добрым, Щегельскі, разумееце? Якая прычына ў гэтым невядома. Ну, можа быць, человек просто шукае нейкую паратунку, можа яго так душа баліць. Ён же все-таки актывістам быў і ў АТО, Щегельскі в АТО ездзіў, там практыкаваў психотерапией, займаўся воинов украинских. Щегельскі, может быть, все-таки человек замарыўся. За апошнія гады он замарыўся. Я яшчэ бачу вось што, вы зразумееце, што Щегельскі не быў у нейкай партыі пры... Не в этом справа. А я лічу, што ў гэтым ён доктар з такой грамадскай пазіцыяй, таму можа і здаецца, што яго кідае, таму што я бачу, як, напрыклад, на нейкіх сваіх рэйках стаяць пазнякоўцы і іх не ссунеш. Я таксама, хоць я ў другой частцы БНФ-у, але я вельмі правінцыяльная, я далёка ад Мінска, далёка ад гэтага ўсяго. У мяне таксама свае погляды, ну, такія, знаете, местачковыя. Вось. А Щегельскі, ну так, акрамя таго, ось бачыце, Амерыка, заняўся АТО. Гэта таксама ўжо не беларуская тэматыка, але ён у мяне вся брат на Фейсбуку, я бачу, што ён піша. Ён мае пасты перачытвае. Значыць, моя пляцоўка ў Фейсбуку для яго каштоўная. Так. Вось. І той матэрыял, які ён выстаўляе, я бачу, што гэты чалавек усё роўна перажывае за Беларусь. Ну, можа на нечый погляд... Ён карысны цяпер, але у плане тым, што на яго крэпка папірацца не трэба. Нельга на людзей складаць тое, што можаш рабіць сам. Я так лічу. Я не психіятр, мне трэба заключэнне психіятра з дыпломам. Як прыемна, адразу пераб'ю, як прыемна. Сёння вельмі рэдка было такого. Один альбо два разы, каб 4 беларусаў былі
на посиділках. В основному, і бачите, пішла основна розмова поміж білорусами. Чи гэта Хелен, нешта маўчыць. І ці всього можна? два Хелен варіанти з України протистояння чотирьох. Заклопочена, вельми заклопочена. Може, що-небудь так само і Хелен Хелен, чо ти? Да, розкажи, що ти там робиш. Видите, я такий яскравий приклад того, як не працюють, що можна бути просто фізично вимотаний настільки, що часу літерально ні на що не хапає. Сьогодні день пройшов у спречках. Щиро кажу, я була обурена тою ситуацією, яку я бачу вокол на зовнішніх, скажімо так, на зовнішній арені білоруській. Сьогодні шмат мені критики прилетіло, але ось, я бачу зараз сумленних білорусів, розумних білорусів. Хотіла би так само з вами обміркувати цю ситуацію, тому що мої українські сябри кажуть, що це норма, то бок так і буде далі, тому ви повинні усіма силами повертати все ровно свою повестку і все ровно тиснути на те, що є пріоритетні теми, а є теми, які, до речі, можуть трошки почекати. Мой ранок сьогодні приватно, він плавно з ночі перейшов, я літерально поспіла поспати кілька годин у день, щоб ви розуміли, що ми не працюючи тут, ні холери не роблячи, навіть спати у нас це проблема, насамреч. І зранку мой почався ранок з того, що моя раніця почалася з того, що почалися ператруси у моїх активістів, і ми терміново відсочували, відомо, цю всю історію. Потім стало відомо, що ператруси літерально проходять у великій кількості суполок. Сьогодні шмат видань, які були під ператрусами, де затримлювали головних редакторів. Тому гэта гісторыя на наш прыватны погляд, і вось я хочу просто чарговы раз показаць, што я жыву беларусамі, мне баліць там. І я увогуле не разумею, як так адбываецца. Сёння мяне, шчыра кажу, зноў бомбанула ад таго, што з аднаго боку лукавая ўлада там нейкую канстытуцыю прыдумлівае, а тут яшчэ вылазіць, прабачце мне, беларусы, якія са мной не пагаджаюцца, моя прыватная думка, абсалютна крэмлядзі, гэта крымнашыстка Гурбаш, продажная цэпкалаўка, вядомы палітык у коскі бяру, Латушка, якой усё не можа вызначыцца, ці ён будзе ў белай вопраткі хадзіць і новую канстытуцыю распрацоўваць. Вось я хотела бы пачуць сваіх беларусаў, я відавочна сьогодні з імі размаўляла у чатах з тымі, хто там внутры знаходзіцца, і людзі вось там унутры, яны кажуць, у нас сёння палае Гродно Азот, нас травяць. У нас сёння адбылося ЧП на МТЗ. Таксама навіны, шчыра кажу, па навінах толькі ў адной суполкі побачила, што размясцілі корректную інформацію. Україна вводить санкції, 52 прозвища, яны агучаны. У мене питання до жопа блока, пробачте, скажу грубо, але уже просто бомбить. У нас холера так шмат часу сидіти і закликати білорусів, які у Білорусі у Коскі Бюро у повній безпеці можуть зараз виносити на обґрунтування, на обміркування нову конституцію. Пробачте, коли ласка, мені сьогодні просто літерально по всіх чатах носить шмат критики у мою адресу, що паралельно необхідно займатися ще будуванням нових ніяких умов. Пробачте, коли ласка, ось білоруси з Білорусі, я хотіла би почути ваше міркування. Ці дійсно білоруси за межою настільки відчувають зараз білорусів, що можуть собі дозволити пропонувати їм винести на обміркування питання нової конституції у той час, коли сьогодні літерально мені прийшов спис неповнолітніх узників, Микита Золотаров атрымлівае новую крымінальную справу у плечы, дзіцё катуюць у прамым смысле слова. А мне прапануюць у гэты час абмяркоўваць корректно, новую конституцию. Беларуси з Беларусі. Могут вас почують, скажите, коли ласка. Можно сказать? Так, Антось, з задовольненням тебе почую. Алена, я не ведаю, як там рішаються питання в Україні, але от недавно я бачкам дали по морде, так трошки чикнули, там пшикнули нечто там зверху. Вот тим, хто піднімає в Україні питання этой сраной Лукашенковской конституции, я хочу, как им увалили в 6 раз, чем более, чем ганому я бачу.
Потому что гэта не бойка, то что там ему стукнули, я хадзіў на бокс, а ведаю, як выглядае бойка. Трэба так, каб аж лапці ляцелі ў паветры, потому что гэта не актуальна. Якога хрена трэба ехаць в Украіну, каб падмахваць, як кажуць, на случчанне Лукашенко і ягоным хацелкам, Лукашенко і Путіну. Трэба ці там вады холоднай, плюс 4 лінут на атачека, там, каб застыў, там, ці чорт на душу знае, што з імі ўжо рабіць там. Это что такое? Поднимать такие речи. Ну, будете иметь магчимость, дайте в вока. Я просто прошу, потому что мы тут уже ничего не маем права робить, а белорусы в Украине могут, может, там и побалдеть, и бог ведает. Потому что это то, что повинно думающего человека, нас все менее и менее в Беларуси на воле остается, повинно выкликать сразу так, ну, такую реакцию, ну, криком кричать от того, что, ну, это уже свинство. Еще и на Конституцию менять хочешь. Мать моя женщина, так робишь, что хочешь, и хочешь Конституцию менять. Ну, гэта не ва ўкраіне пытанне паднялі. Наадварот, тут украінскія актывісты не абураныя тым, што, ну, насамрэч... Душите, значит, душите информацыйна. Ну, мы зараз, я хацела бы праанансаваць, мы тут сабраліся хутка, вы ведаеце, што я вельмі лёгкая на пад'ём, а мы адразу кажу, не знайшлі падтрымку у львоўскіх актывістаў, у дыяспоры львоўскай, якая знаходзіцца там, нас там таксама разнеслі з такой прапановай, нас таксама звінавацілі ў тым, што мы сваімі дзеямі самі сабе супярэчым, што мы зараз прыцягваем увагу да таго, што на маю думку, вось, ну, я зараз планую з «Осторожно, вирус» з Віталіем мы будзем рабіць акцыю у Львове, цягнуць Шуцапкала, Улатушка, гэтыя дзеткі, вось яны здольныя зараз разглядаць пытанне любое, гэта новая канстытуцыя, гэта проста тэма, якая зараз узнікла у медыа, а рэшта пытанняў, ці мы можам сабе дазволіць зараз вось гэтым дзеткам прапанаваць дзеткі за кратамі, як вы лічыце, або у онкахворых, якія зараз чакаюць на медычную дапамогу, або людзей, якіх судзяць зараз без магчымасці не пабачыць ні сваякоў, ні адвакатаў, ну, то бок у такой жудаснай сітуацыі я просто да чаго гэта кажу? Да, я абураная, але мне падаецца, што гэта абсалютна прарасійскі накірунак, таму што не ўпершыню у нас, вы ведаеце, што кожны мой спіч, амаль кожны, ён пачынаецца з таго, што я абурана тым, што у нас выдёрваюць просто галоўную павестку. Гэта нашыя палітычныя зняволеныя, гэта нашыя выбары і гэта пакаранне ўсіх тых, хто вінаваты ў генацыдзе Беларусі. І ў чарговы раз нам прапануюць нейкую тэму, якую можна абмеркаваць і патрэбна абмяркоўваць, калі будзе стабілізацыя. Зараз Беларусь нестабільна. Беларусы ў Беларусі фізічна, пад рознымі пляцоўкамі, пад рознымі прапановамі, яны не могуць фізічна прыдзяляць увагу нейкім новым стварэнням, якія прапануюць нейкія, мабыць, пазіцыі, якія дзесьці там у будучыні будуць карысныя. Не могуць яны. Калі мяне звінавачваюць у тым, што я адарваная ад Беларусі, я не магу себе дазволіць сёння абмяркоўваць новую халера канстытуцыю, ну вось сёння гэта галоўная тэма. Калі ў мяне зранку быў ператрус маіх актывістаў, калі мы выдалялі іх з чатаў, калі мы зачышалі прыватныя перапіскі. У мяне просто, я шчыра кажу, субота, сябры, Львов, мы будзем стаяць. Я паспрабую заўтра афіцыйна зарэгістраваць наш выхад. Мы будзем стаяць з плакатамі нашых палітычных зняволеных, непаўналетніх. Калі паспею зрабіць спісы онкахворых, яны ў нас ёсць, але надрукаваць плакат, зрабіць плакат і падрыхтоўка акцыі на пэўны час і сродкі галоўныя патрабуе, таму мы будзем спрабаваць впісацца ў гэта ўсё. І ў суботу мы зададзім галоўнае пытанне. Ці ведае Вераніка Цапкала прозвішча нашых непаўналетных вязняў? Я сумняваюся. Я сумняваюся, што яна ведае нават толькі Мікіта Залатароў. І што наш дзіцёнак з эпілепсіяй, якога катуюць, ён крычыць з-за кратаў, мяне тут забіваюць.
І я з гэтым пытаннем у Просьбу суботу у забівалі. Львове буду там знаходзіцца. Антанас, я не ведаю, ці выйдзе гэтае дзіцё з-за кратаў. Разумееш? У тыя ўмовы, якія яму зараз ствараюць, ён з эпілепсіяй. Денису Іваші на Анатолі ты, што сказалі? У сэрцам все нормально. Денис, молоды хлопец, здоровый абсолютно. Усё нормально, трохи сэрца прыхапіла. Я хочу пачуць голас Беларусі, ваши меркаванні на гэты конт. І я павярнуся да спісу, да каго сёння Полностью падтрымліваю. прыйшлі. Не забывайся про таких людей, як загинулых наших людей, як Ашурка, Так. про схопленого железом по стекло Духовича, якого меншують уже 20 гадоў от режим менше і наконец законтрапупіў. Тады калі неверагодно развязали яму руки этому режиму полностью. Человека взяли без суда и следствия, законтрапупили. Разумеется, теперь это Васильева сядет в Киеве и домой она не вернется, покуль будет режим. Потому что ее связали с этим Духовичем. Человек полминска знал, нагандлевала путевками. Что она, як она может не знать там клиента своего, там, пересекаться с этим человеком. По-моему, вот працевал я там некий час, если помогал. Так что пропоминай, а то будь як за тими невероятными, не только своих пропоминают, как же и страдался-то наш бедный, як это, яны гэты, что самолет посадили, это Протасевич. Ой, слухай, Я что я не бачу, да, может по морде дали 2 раза, ну не так он уже там и страдался. Не, ну так зараз же новая новина. Протасевич вернулся у Твиттер, выступил уже, давайте мне питання задавайте, все. І он уже починає, ну там весь Фейсбук жартують, як до його зараз звертатися, товариш майор, ці капітан, ці хто він там. Ну, я вам так скажу, я не лічу необхідним приділяти увагу Протасевичу по одной простой причине. Самое якасное гэта забыццё. Я увогуле пра ім нідзе не згадваю. Просто гэтага чалавека для мяне не існуе ні як апазіцыянера, ні як здрадніка, ні як прыхільніка беларускага руху, ні прыхільніка. Усё просто. Я бачыла, не столькі словы былі важлівыя, колькі яго міміка, колькі яго фізіягноміка. Усё гэта якасна паказала яго пазіцыю. Усё, гэты чалавек для мяне просто у інфармацыйным полі не існуе. Я яго не абмяркоўваю ні пры якіх умовах. Ёсць галоўныя тэмы. Дзейсна, я была абурана, што так здзекнуліся. На мой погляд, гэта здзек абсалютны над бацькамі Паўла Свярынца, і гэта была чарговая падстава там забраць сцяжочкі, нейкія нацыянальныя адзнакі. Галоўнае, у маці забралі кнігі Паўла. Кнігі. Пра гэта ніхто нідзе не кажа. Але самае балючае, пра што яна казала ў інтэрв'ю, гэта то, што забралі працу яе дзіцёнка. Вось тое, што яе связвала маральна, праз яго строкі, праз яго словы, яна адчувала яго. Гэта, разумееце, для мяне вось 2 слова за год Міколы Статкевіча «Жыве Беларусь», яны нашмат больш мне сказалі, чым уся прэса агулам узятая пра яго стан. І вось гэта чамусьці, яно увогуле нідзе ў інфармацыйным прасторы і гэтага няма. Затрымалі Дениса Урбановича. Хто сказал? Канал Хелен Мінская і канал Молоды фронт. Все. Дзесьці там па вясне прабіжаліся, што маладафронтаўцы затрыманыя. Я нагадаю, Денис Урбанович, курапаты, ён адтуль не вылазіў. Зараз я глядзела па завадскаму фільм Паўла Шерамета, дзе Павел Севярынец з гэтымі курапацкімі хрыстамі малады яшчэ зусім стаяў. Дзе гэта, халера, на вуліцы? Дзе гэта ў інфармацыйным простары? Хелен, я с тобой трохи не згодная. Мы все разные, у нас могут быть разные погляды. И я, например, не лічила, что оппозиция повинна с крыжами у курапатах стоять 10 год. Ты зразумеешь, что это была перемога КГБ. Гэта было резервація, гэта было месца. І як жа добра было назіраць. Вось яны сёння прыйшлі, завтра прыйшлі, паслязаўтра прыйшлі. 10 год не было іншай тэмы, акрамя курапат. Разумееш, я супраць таго, каб настолькі ўжо рэлігію пераблытвалі з палітыкай.
я можу бути, ніхто навіть не ведає, якою я церкву, чи до якої конфесії відношуся. Павел Пера іграв трохи з гэтими крижами. Я розумію, я кажу Павел, зараз не забувай, про що... Я зараз кажу про інше, розумієте? Учора і позавчора, літерально, я просто позицію у телефоні новини вимкнула, тому що у мене розірвалася голова. Я з кожного утюга чула про 14 год Бабарики. Вселенська трагедія, яким пасажем гэта все було? Я уже вчора просто, я зранку відчинила новини, видалила усе повністю, не читаючи повідомлення попереднього дня, зачистила поле. Одна з перших новин на Харті, друга новина на Харті, знову Бабарика. Я вже вчора не витримала і сказала, завтра явно день почнеться з того, що мені розповідуть, який стул у Бабарика. Ці він жидкий, пробачте, ці він твердий. І що ми повинні далі обмірковувати? Я не поспела гэта покинуть у своем посте, прийшла Віктора Бабарика, перевели з Сезана Володарського. Да холера, ё-моё! Алена, я думаю, що коли прийде адекватна влада, у Білорусі таких товаришів, як Бабарика, і навіть до тюрми тримати не треба. Його треба депортувати просто в Росію і все. Згодна з тобою. Хай їде туди, ту і матку ще, яку надто любить. Росію. Я щиро тобі кажу, у нас вельми шмат останніх яны просять нас розповісти, а що ви так обурені, чим ви так обурені наконт некоторих особ. І щиро тобі кажу, шмат, холера, часу забирай, ведаєш що? Ми лазимо по наших попередніх стримах, ми лазимо, шукаємо інформацію по Комаровці, ми шукаємо через що год пройшов. Окей, і ми зараз шмат часу, щиро тобі кажу, ось ночі сиділа, збирала інформацію по його інтерв'ю. Мне гэта 100 гадоў не трэба, я гэта уже 10 разоў бачила, у мяне уже в голове паттерн сидит, что ён здрадник, ён не за Беларусь, ён высмеивае беларусаў. Разумееш? А люди толькі зараз вось пачынаюць у гэтае кола, дзе ёсць апозіцыя, ёсць псеўдаапозіцыя, яны толькі зараз пачынаюць глядзець, што вакол адбываецца і як з гэтым жыць. Я кажу, у мяне з жывых беларусаў, жывых я ў коскі возьму зараз корректно, не сидячих, адзініцы засталіся. Я раней спісы пісала у Excel, кому дапамагчы патрэбна. Сёння уже на аўтамаце прабеглася па сваіх людзях, спытала, ці патрэбна дапамогу надаць. Ужо все, просто настолькі іх мала засталося, што шчыра кажу. Я сёння пачала, обновлять информацию, я такая холера, у меня уже 80% тому, кому мы год тому назад пропонували допомогу, их няма, яны сидять. Хлопцы повинны были сегодня тягнуть с Беларуси, паўгадзіны проходить поведомление, затрымали, мы не поспели. И разумеешь, Антанас, вось у гэтую хвіліну задаешься звычайным пытаннем. Бляха, а где вы были увесь гэты час? И я кажу не про Куропаты зараз, я кажу про інфополе, якое, на мой погляд, і Хартія, і величезна колькість суполок, яны, пробачте, зараз займаюцца абсолютно лоббированием проросійских структур. Я упэўнена ў гэтым. Тое, што я бачу, я уже сваім сябрам казала, сваім паплечнікам, аднадумцам, у нас няма столькі ресурсу, каб чыніць маскалям вось гэты супраціў. Реально няма. Нас настолькі мала на фоне іх. Я вам шчыра кажу, Беларусь галоўнага мозгу, Ігор Лосік, калі выйдзе, ён афігее такого шчасця, што стварылі з яго каналам, шчыра кажу. Дякую, я скончила. Дякую. Був звук, хтось застрелився, чи то щось в мікрофон впав? Ні, це виключила, а Алена мікрофон виключила. Друзі, гаряче. У нас сьогодні контрольний пакет акцій в Білорусі, чат в шоці, всі раді чути білоруську мову, всі раді чути наших змагарів. Друзі, навіть не хочеться вас перебивати якимись такими дрібними нашими зеленськими, всякими дрібними питаннями. А хотите, как он Зеленского, я что выскажусь, потому что меня так само, бомбило по полной программе. На
На Китай он пошел, Зеленский, Ні, уже гэта рентоваться за рахами. внутрішня справа України, щиро кажу, Антанас. Своїх 5 копійок не ставлю, я тільки назираю, що відбувається в українських чатах, десь там, видиш, можна мявкнути ще нешта. Просто у нас є так само подія, Владимир Олександрович їздив у Литву, гэта нашими СМІ знову здрадно преподносила, що нібито і голова Євросоюзу, там, я не пам'ятаю, Шарон Мішель, і Науседа будуть, і Тихановська буде, і Зеленський. По-перше, це були абсолютно різні зустрічі. Наші активісти на мяжі чекали вельми Світлану Тихановську, яка нарешті би побачила портрети політичних зняволених, але вона культурно проігнорувала цю подію. Представники Євросоюзу все ж таки заїхали на мяжу. Питання не ў гэтым. Я непасрэдна павязана на бежанцах. Я непасрэдна ведаю гэтую гісторыю. Праз нас прайшло ўжо, на сённяшні дзень, напэўна, ўжо 1000 мы можам палічыць. Я кажу, для мяне гэта не статыстыка, гэта балючае, гэта жыццё. Учора ўначы мы сустракалі дзяўчыну, якая проста паспела перамкнуць мяжу, яе гадзіну трымалі беларускія памежнікі на брэсцкай мяжы. У нас там, прабачце, усе вошы падохлі на галаве, пакуль яна прайшла. Але гэта асобная гісторыя. Мы пражываем кожнае жыццё асабіста. І калі, шчыра кажу, калі абмяркоўваюцца бежанцы-айцішнікі за мяжой, мне неяк абразліва чуць вось такія рэчы ад кіраўніка дзяржавы, у якой тысячы і тысячы людзей. Гэта толькі праз наш праект 1000 прайшлі. У нас некалькі праектаў, і у кожнага свая асабістая гісторыя. І пытанне было поднята па бежанцах-айцішніках. Бедныя, прабачце, несчастныя. Я хацела бы зараз ім у вочы сказаць, за год маёй працы з бежанцамі, з рознымі. Першая хваля, нават у Олексы нервы не вытрымлівалі. Першую хвалю нашы украінскія сябры могуць сказаць, якая у нас была першая хваля закатаваных, згвалтаваных, пакалечаных людзей. А ніводны айцішнік руку дапамогі ва ўкраіне, прыватна нашаму праекту, не працягнуў. І я лічу, што гэта самы вялікі касяк беларускай айці-сферы. Сказаць, што яны проста такое пахучая субстанцыя, нічога не сказаць. Я прыватна сидела на тэлефоне, я сама абзванівала наши айцішныя кампаніі і прасіла ў іх дапамогу. Мне дапамагла кампаніі 0. Так што да беларускіх айцішнікаў у мяне асабістае стаўленне, і я калі-небудзь абавязкова скарыстаюся сітуацыяй і пацісну руку ім. Таму што яны ў гэтай сітуацыі, я не ведаю, мабыць, іншым ініцыятывам была надана дапамога, я чула, што нібыта яны прадуктовыя пакеты, харчовыя пакеты возяць на нейкіх умовах іншым ініцыятывам. У нас практыкі супрацы з нашымі айцішнікамі не было. І калі Владимир Александрович вельмі так стурбована адносіцца да тых, хто менш за ўсіх пастраждаў, прабачце, калі ласка, Владимир Александрович увогуле, ён разумее, што ва ўкраіне ёсць бежанцы, якія сёння не могуць працаваць, не могуць атрымаць медычную дапамогу. Мы проста, як госці ў гэтай краіне, гэтае пытанне не падымаем. Але тое, што здесь людзі, беларусы, павінны выжываць неяк. У нас няма асабістых праграм, у нас няма асабістага фінансавання. У нас усё вісіць на плечах вось такіх ініцыятыў, як наша, якія ходзяць па Еўропе з працягнутай рукой. Дзякуй нашым дыяспарам, яны былі гатовыя. То бок мне клянчыць не патрэбна, яны проста пішуць, што вам патрэбна. І калі вось такія рэчы агучваюцца на ўвесь свет, я абурана. Я украінцам сваім кажу, калі ласка, неяк праз свае месенджеры, мабыць, неяк праз свае ресурсы, скажыце яму, што акрамя айцішнікаў у нас тут тысячы і тысячы людзей, і хворых, і якія не забяспечаны нічым. Няхай ён, мабыць, трошки азнаёміцца з гісторыяй, ён можа з намі звязацца, у чым я сумняваюся, не да таго. Разумееце, какая разница? Вось гэта і какая разница. Вельмі шкада, што
што галоўнае пытанне, якое патрэбна было на Можна- міжнароднай арэне падымаць, яно поднята не было. Дзякуй. Не было. Можно реплику? Дякую, Алена. Можно реплику? Одну. Я больше не буду. Мне эта ситуация с бедными айтишниками нагадывает журнал «Вожик» за конец 92-го года. Был такой гумористичный журнал, где летели дети Чернобыля, такие самые упитанные, такие председатели с этими сутниками, с чемоданами, садятся на курорт, и на плечах написано «Дети Чернобыля». Вот это вот айтишники наши, бедные, которые в Украине попали, это дети Чернобыля. И я ще скажу, что я ходил в 18-м году на курсы у ПВТ, и скажу, что я был в шоку от того, что накольки ПВТ политизованный был. Коли припод, мне, я сам наставник, мне втираю, вы же только ничего о политике не говорите, но ничего говорить нельзя. Так як можна некую творчий початок у человека розвивати, коли ти його виховуєш у їм творчу несвободу. Там ще є мужики, полова старейшая за його, за этого хрена. А він нам про політику утирає. А не пішов би ти в жопу, розумієш? А дітям же це все удалблюється, малим, які приходять там, були малі, такі юрки, там студенти. Що таке ПВТ? Що таке ПВТ? Парк высоких технологий. Парк высоких технологий, там это шматлики, дорогущие курсы были там, теперь, кажется, это все подешевело. Ну там тестировщики, там вот такое все. Всякие это такие початковые специальности айтишные. Яно было настолько луказовано, политизовано, а теперь я думаю, что оно еще и путинизовано все стало. И тому, коли это ПВТ там будут гнуть, я скажу, мне не шкода вас. А мне вас, пробачьте, не шкода, потому что вы тогда не стали на некую позицию, вы тогда не давали людям свободы. Это то же самое, что теперь вот посадили таких вот бедолах вот этого, того самого баяниста этого с БНФ. Ну что он казал прошлые 5 годов после Майдана? Ну, некие были собрания, партии, как вы кажете, Людмила, до вас звертаюся, местечковая проблема, это тоже добре, но не было такой, тобто в Беларусі можна було, в принципі, після Майдана робити, що хочеш, і винік був би альбо лепший, альбо такий самий, як тепер. Можна було робити, що хочеш. Можна було просто виходити і по матушці кожного, як це, був такий губернатор Москаль в Україні. Йти своїм каналом там, іти отсюда там і так далі. А ми мяли гэты белбы, мяли, як от той же самый Костусёв. Маўчэў нешта, плечы гэтыя уткне, таму што зразумела, што там КГБшник стаіць не можна казаць, там партыю не можна пастаўляць, таму што Лукашенко печаткі адбярэ. Ды хрен на іх гэтыя печаткі. Разумееце, ми нарисуємо вон за вуглом з вашим, ну, печатки. Друзі, буквально таких два невеличких відповіді чату записують пан господин Тоєво білоруською. Как? Ок? Господин Тоєво. Ну, я пытаюсь понимать, конечно. Что-то понимаю, что-то нет, конечно. Но я слышу, что проблемы у вас очень серьезные. Тоєво, ответ достоин. Вот, например, я слышу, и я не удивляюсь, но я очень страдаю за вас, за то, что у нас мы не знаем ни КГБ, ни ОМОНа, ни арестовки за мысли. Все это у нас уже... У нас есть партия, которая против Евросоюза, конечно, существует. Как и везде, в каждой стране есть такая... Но никто их не арестует, никто их не посадит, никто их... Они были в правительстве, в прошлом правительстве. Так что это нормальное такое политическое... У вас закон работает, Тоево, у вас работает закон. Но, в общем, должен сказать, что да. Ну, видите, вам да, сложно... И Конституция работает вообще. Ну, естественно, но Конституция это основной закон. Извините, да, что перебиваю вас, да. Ну и вопрос... А президент у нас только для этого, чтобы утверждать или отрицать
парламентские эти законы. Все верно. Значит, как парламент воспринимает закон, посылает президенту, она посмотрит на Конституцию, это все правильно, что делать, и тогда Или подпись, или вето. Подпись Да. или вето. Да, и все. И президент только так представляет государство за рубежом. Ну и еще велосипед нашему подарила, классно, мне понравилось. Умный троллинг, вообще она вас молодец, спасибо вам большое. В общем, она почти в политическом жизни Не участвує. Активно не берет участие. да, активно не принят. Это как президент, в общем-то, Германии. Такой. Да, ну понятно. Это нормально. Раз ваше законодательство так работает, там все очень хорошо. Короче, она может ехать. Василь Васильович, скажем по секрету, що у нас точно такі самі функції в наш президента, по большому счету. Но. Взяли скрізь справи. Но, а друге питання, ми йдемо по інерції, як будто бы у нас оцей разогнался паровозик и 30 лет идем по инерции. Если сейчас разделить полномочия президента Украины и тех, которые должны заниматься за хозяйственную часть в нашей стране, то наш президент, я не знаю, у вас только оборонный президент занимается или оборонным блоком? Нет, у нас этот как это, командующий обороны подчиняет парламент. Ну, у нас, да, силовой блок это президент, дипломатия, внешние коммуникации это президент и там и спецслужбы, да, по-моему. Ну, друже Василю, оборона, силовий блок, це ж МВД і все решта, воно ж підпорядковується парламент. Ну і був ще одне питання, сябри, вам чи підтримуєте ви зв'язки з Кастусем? Це так само питання з чату. Могу отказать. Меня чувать? Да. Могу отказать. Кастусь неконтактный человек. И он мне на листы, и он сказал, пиши мне на пошту. В никаких чатах он не сидит принципово, ну не выходит, по крайней мере. И он мне только узимку один раз отказал, був, дякую за пораду, сказав. Я там йому радив, кажу, пошираю можливості донату і так далі. Ну, не зручно донат для шматликих, його там великі комісії. Я ему давал порады. И он неконтактный человек, Кастусь это такая з'ява природи у нас. И он вот живе, як хоче, як може. Сам по себе. Да, у його коло стосунків своїх такое здоровое, я так розумію, коло нормальне, адекватне. Вот. И он, в принципе, першопроходец. Вот то, что вот мы стараемся просунуть зміновитий, тепер это, в принципе, першопочатковцем таким тролем, але тим чеком, який злучив і поставив кропку вот, у гэтым жанрі, злучив помкнення білорусів з українськими, якби своєю ще творчістю, був Кастусь, натурально. Я розумів у свій час у 18-му році, що це потрібно робити. Але я не мог ніяк одрашитися. А Кастусь це методично вже почав робити якраз. Я почав у 18-му тоді кинув, я у 19-му працював тоді кидався. А він увесь час методично працює і мало за то, що має зв'язки з ЗАТО. Вельми добре. Ну, я по-старому кажу, а то, що тепер так не називається. ЗСУ. Чи він робить ролики ще, ні? Виступає? Ну, виходить, його так блоками, звичайно, не викидує блоками. Так, Ну, по тому 5, по що 6. його ж Ти так разом само давно не чув. скритували вельми моцно канал, тому зараз він виборочно працює. Ну, це нормальна історія. Ну, у кожного свій підход, у кожного своя методика, у кожного своє приватне міркування, і тут ён дійсно не хоче. Ми пропонували так само ж з свого боку долучитися з нами порозмовляти. Ён працює автономно. Ми, щиро кажу, прос чат... Может быть, он
здольны на размову. Праз чат Сам беларусы по сабе замежжа чалавек, я трошки магчыма, больш ён на ведаю, дыялог і не здольны. але гэта, ну, такая прыватная гісторыя, мы яе не выносім наверх, таму я вельмі рада, што ён у бяспецы, я рада, што ён можа працаваць. Ён карыстаецца папулярнасцю як у беларусаў, так і ў украінцаў. Яго абсалютна бесіць маскалі, вось, і ён бесіць маскалёў, таму яму шана і павага, няхай яму шчасціць і натхненне яму, таму што такіх, я кажу зараз, на жаль, беларускіх блогераў, іх і так было адзініцы, а зараз, ну, мае сябры, большасць іх сядзіць у TikTok, таму што яны лічаць, што там бяспечней пляцоўкі, чым YouTube, Telegram ресурсы, да. Не скажу, тиктокераў шмат ужо праз сотні прайшлі, праз суткі, і 2 тиктокера, як мінімум, пасля сутак, яны уцяклі за мяжу. Ну, я просто кажу про тое, што... Антанас, я кажу про тое, што нас і так не шмат было, да, мы, допустим, беларускі звяз блогераў мы так і не запусцілі ў сілу таго, што уже існавала фізічная пагроза затрымання удзельнікаў, то бок, ну, аб'ектыўна, беларускі звяз блогераў, ён не запрацаваў не таму, што мы лентяі, гультаі не гатовы былі працаваць, а таму, што гэта ўжо фізічна просто было небяспечна. І я ўжо ў той час была за мяжой, збольшага, калі мы пачалі разганяць гэтую суполку, а вялікая колькасць людзей, і зараз 90% людзей, яны застаюцца ў Беларусі, таму падстаўляць з майго боку людзей я, канешне, не гатова была. Таму я, ну, мне вельмі шкада, таму за любой беларус адэкватны, аб'ектыўны, якой зараз у медыйным полі ёсць, ну, я лічу, што неабходна падтрымліваць. Адзінае, што я кажу, ёсць такія, якія просто мяне бомбяць зранку сваімі ультра унікальнымі ідэямі, халера, ну, я яшчэ раз кажу, публічна кажу, я ўжо прапанавала не адзін раз. Калі у вас няма працы, прыходзьце, калі ласка, для мяне. Калі вы так добра працуеце языком, у мяне ёсць, мне неабходна клеіць маркі на канверты, таму што мы лістуемся. Прыходзьце, я знайду вам працу. Да, на валанцёрскіх пачатках, але тым не менш. Добра працуеце, прыходзьце, знойдзем вам час, будете выкарыстоўваць карысна, а не всякой фігнёй маецца. Дякую. Это страшная неверагоднасць, скутнія форма неверагоднасці, это вельмі страшна захворванне. Самае цікавае, што гэтым неверагодным можа перапасці, перападае лукашыстаў, і яны яшчэ болей упэўніваюцца ў сваёй праваце. Ім здаецца, што іхныя мыслі, якія ўжо поўнасцю напоўнены здрадай у бок России там і так далей, прорасійскую, все как там Навальный, а выйдем за Навального там и так далее. И им здаецца, что они сапраўды пакутники за Беларусь. Так. Только Беларусь у их своя виртуальная Беларусь, якую они придумали. Прозрачийское шкло, вы бачили ту Беларусь? Я говорю, меня невероятно добивали в мае месяце страшно. Для мяне прыватна абраза, калі мне кажуць, Лена, ты неверагодная. Я кажу, я яшчэ раз, калі пачую, што ў маю адресу гэта ляціць, будзеце ворагам нумар 1, тому што я ніколі не была прыхільніцай вось гэтага. Слово матнае стало. Но зараз яно дыскрэдытавана для мяне прыватна ў нуль, тому што я бачу, што людзі мэтанакіраванасць не разумеюць. Разумееш, Антанас, я, ну, у галасавых захожу часта, чаты галасавыя, ужо там як сваю спрыймаюць, і мэтанакіраванасць, мне кажуць, ну вось ты прынцыпова размаўляеш беларускай мовай. Ну вось што, складана размаўляць расійскай? Я кажу, ну слухайце, ну што вы да мяне чапляецеся? Я размаўляю мову, якую я просто люблю. Ну навошта мне пераходзіць на замежную дзеля таго, каб вы і так мяне не разумееце, у чым справа? А потым мне кажуць, слухай, а вось, ну, окей, а дзе пачуць такую мову? У нас ж нічога, дрэнная школа. Я кажу, у мяне таксама была такая школа, як у вас. 1 у 1. Я на адной лаве з вами сидела ў інстытуце. Калі хоча чалавек, няма пытанняў. Я дагэтуль казала, беларусы, якія ва ўкраіне знаходзяцца, інтэгруюцеся ва ўкраінскую супольнасць. Гэта важліва. Таму што вам адчынілі хату, вас напаілі гарбатай, прыкрылі коўдры, сказалі грэйся. А вы яму маскальскай зарубаеце. Братуха, там привет. Вот то клява. Ось украінцы ўсё жыццё пра гэта марылі. Шчыра кажу. На 8-м годзе вайны яны чакалі вось такого беларуса. Невероятные, вы студия, невероятные просто. Молодчина, Хелен, молодчина.
Даешь так даешь, конкретно. Молодец. Ну, і... Так, Я сябры адлучуся, але свой стрим не выключаю пакуль што. Даруйце, я прыйду пазней. А тебе стрім іде, да? З свого боку, як оригінальний контент створюю, але я ваш канал прорекламував разів 13. Ні, дякую, друзі. Я скажу, що Кастусь точно знає за наш майданчик, бо була історія, я з ним зустрівся в чат-рулетці. Ми з ним обмінялися обіцянками, що він до нас долучиться. Зразу по завершенню в нього є емейл, який підв'язаний під систему PayPal. Я йому написав, нагадав, хто я, дав декілька посилань. Але бачите, такий метод комунікації в нього своєрідний. І пишуть наші в чаті, що пан Кастусь молодець, велика підтримка ЗСУ на рівні супер. Можна вчитись багатьом. Можливо, мені здається, що такий метод комунікації має право на життя, але, знаєте, гуртом і батька легше бити. З одної сторони, він би щось міг допомогти нашій суполці, і я впевнений, що ми могли би його боротьбу, його підсилити нашими креативними ідеями, нашим запалом. Тому думаю, що прийде той час і, наприклад, на 150-й посаденьки в одному із віконців буде наш сябер, наш змагар, наш колега, і будемо ми одним фронтом бомбити. Якщо до цього часу ще, так, давайте спрогнозуємо, сьогодні 127, 24 тижні, це півроку, так? Та скільки там того Трошки півроку? менше. Вже влада зміниться в Білорусі. Грубо кажучи, дай під Боже. Новий рік, Боже Василь. Під Новий рік. Так, друзі, майже 2 години ми в етері, дуже запекла комунікація. Я пропоную зараз навіть і не зупинятися на двох годинах. Якщо є кому ще що раз в тиждень виговориться, то це саме той майданчик. Питаю в чаті, чи є якась статистика, скільки партій в Білорусі? Ёсць такая статыстыка, але яна не аб'ектыўная, таму што тая ж самая Рада БНР, яна не зарэгістраваная ў Беларусі. Партыя Народная грамада не зарэгістраваная ў Беларусі. Каманда Паўла Северынца, беларуская хрысціянская дэмакратыя, не зарэгістравана ў Беларусі. Рух Еўрапейская Беларусь не зарэгістраваны. Таму усе гэтыя афіцыйная грамада, там Белая Русь і рэшта, давайте аб'ектыўна, я лічу гэта ўсё лукашаўкі, якім дазволілі зарэгістравацца. Народная грамада не падстаўляе сваіх актывістаў, і я ўжо распавядала гэтую гісторыю, таму абапірацца на статыстычныя дадзеныя, хто зарэгістраваны, на плошчу выходзіць незарэгістраваныя каманды. Таму я яшчэ раз нагадваю, БХД, Еўрапейская Беларусь, Народная грамада, Малады фронт, там рух салідарнасці той жа разам. Мы ўсе згуртаваныя не статутам, а ідэяй, мэтай. Таму тут я лічу, што на статыстыку, як заўсёды, у Беларусі абапірацца няма сэнсу. І я астатнія словы хацела бы ўсё ж такі Мікіце Золатарову прысвяціць, таму што зараз ідзе таксама судзілішча над непаўналетнім хлопцам. Ён у нас асабіста стаіць, таму што ён у катэгорыі 2 адразу. Ён непаўналетні і ён хворы на эпілепсію, каму не надаецца амаль медычная дапамога. І зараз яго зноўку судзяць, яму свеціць да 6 год калоніі. І астатняе слова, якое хацелось бы ад Мікіты, каб вы пачулі ўсю боль гэтага дзіцёнка. Я даўно, амаль 2 месяцы сядзеў адзін і ўжо не вытрымліваў. Мне проста падрывае ў такой сітуацыі. Я неаднаразова прасіў дасадзіць каго-небудзь да мяне ў камеру. Я баюся заставацца там адзін. У мяне эпілепсія. Таблеткі я атрымліваю нерэгулярна, часам толькі пасля таго, як спецыяльна звяртаюся па гэтым пытанні да медыка. Калі ў мяне ў адзіночцы пачнецца прыступ, хто мне дапаможа? Таксама ён паведаміў, што яго па-ранейшаму часта б'юць, адводзяць ад камер і наносяць удары дубінкай. А яшчэ ў камеру падсаджваюць людзей, якія яго правакуюць. Я скончыў. Це знущання називається, тортури свого роду, тим більше людина хвора.
Ну, це якраз і показує обличчя влади Лукашенки. Лукашизм у повному розумінні цього слова. Не вживаю спеціально білоруську, тому що тут воно до білоруської влади абсолютно ніякого не має відношення. Одним словом, на планеті Земля не так багато режимів, де диктатори правлять. Але щоб не перелічувати ті країни, де вони є, просто назву один з них, це Білорусь і Лукавий. Ну так, друзі, думку завершив, дякую. Друзі, не так багато режимів, але ми знаємо, що подібні аналогічні закінчення вже всюди однаково. Рано пізно, в цьому році, високосному, теплішому, холоднішому, але це все дійде до цього часу. Тому тут головне вам, сябри, втриматися, так? Хто на ногах, хто на чому може, слово погане, але воно актуальне. Не скурвитись в даній ситуації, бо як тільки почнеться оцей режим шатнеться, буде страшна ситуація, де будуть, хто це перший бревно ніс з Леніном, пам'ятаєте, це вся історія. Тому в цій ситуації, звісно, єднання патріотичних сил, єднання всіх, хто за вольну Білорусь, і розбор всіх польотів після того, як пройдуть демократичні вибори, після того, як виберуть президента, і Білорусь зміняє курс. Далі сіли за круглий стіл, хто був правіший, хто лівіший, але процес вже піде демократичний. Це моя особиста думка, і я впевнений, що білоруси вже, знаєте, якби за двох небитого одного битого дають. Білорусь вже обпеклася гру в демократію з тиранами. Білорусь вже має досвід, а нема нічого крутого, коли людина вже має життєвий досвід і навчилася особисто на своїх помилках. Тому, сябри, всі адекватні, всі притомні народи разом з вами. Я бачу, часто ходжу по Казахстану, часто бачу, як наші друзі, наші достари в Казахстані, друге гасло після «Слава Україні» завжди звучить «Живе Білорусь» і «Алга Казахстан». Так. І далі вже по-іншому. У вас немає іншої перспективи, як перемогти. Чого і вам бажаю. Дякую, пан Василь. Добре, що ви згадали, що у вас зараз у чаті шмат знаходиться наших казахських сяброў. Сябры з Казахстана. Ваш Димаш гаўнюк. І хутчэй за ўсё гаўнюк у пагонах, таму што ён здрадніцкі едзе на славянскі базар. Звярніце, калі ласка, на гэта увагу, таму што я лічу, што прадстаўнікі, ладна, калі маскалі, у выглядзе нейкіх спявачак, якія ўвогуле нідзе ніяк не адзначыліся, але яны хайпанулі на тым, што паслалі некультурнай, нецэнзурнай бранню увесь свет, можна сказаць. Вы ведаеце, што мы у вас абсалютна ўпэўненыя, я ведаю, як вы ставіцеся да тых, хто здрадзіў. Славянскі базар для нас гэта мерапрыемства на крыві беларусаў, таму што зараз ідуць рэпрэсіі, мы устраиваем пляскі на костках. Таму звярніце, калі ласка, увагу на свайго прадстаўніка, мабыць, ён настолькі далёка знаходзіцца, што не ведае, што адбываецца ў Беларусі, і трошкі праясніце яму сітуацыю, што зараз шмат людзей, якія знаходзяцца ў небяспецы, і вось гэтыя гульні, яны вельмі дрэнна потым у нашых вачах будуць адабражацца адносна некаторых персон. Гэта як Філя ва ўкраіне зараз, да? З аднаго боку смешна, з іншага дысананс абсалютны. Вось, тыя, хто зараз трапляў у Беларусь на гастрольны тур, я нагадаю, Вера Брежнева ўжо даплясалась, Меладзе вымушан быў зачыніць свае старонкі, захейцілі, таму звярніце увагу, калі ласка, на вашага Димаша, я скідвала ў пана Васіля інфармацыю, і, мабыць, трошкі праясніце сітуацыю яму, што адбываецца у Беларусі па-свойму. Мабыць, ён не ведае беларускую мову і не ведае, што мы там зараз чынім супраціў дзеючай уладзе.
І так само українцям своїм хотіла б розповісти апошня інформація про тяжко пораненого білоруського доброахотника Волота. Я нагадаю, Волот приймав уділ у війні поміж рашистами і українцями. Він на боку українців, він був тяжко поранений. Один шматок трапив йому у голову, провели добру операцію, він застався осколок один каля серця, він одійшов, як показала апаратура, обладнання. І зараз нам повідомляють, що Волод відчуває себе на шмат лепш, він уже садиться на ложок і сам їсть, голос відновляється і амаль усе розуміє. Тому відомо, що до кінця тижня, хутчэй за все, його відправлять у інший шпиталь. Уже буде відомо, де він, і ми зможемо розтягнути під вікнами шпиталя, у яким він знаходиться, бачу бастіє. І українські, звісно, тому з українських новин добра новина ось така. Наш хлопець живий і подає знаки того, що він і далі зможе казати «Живі Білорусі, слава Україні». Дякую. Дай Боже йому одужання. Живі, героям слава. Дякую. Друзі, дам невеличкий отказ Хелен по поводу нашої роботи на дальніх фронтах. Дуже великий розрив між пересічними казахами і тою політичною системою, яка є в управлінні. Скажу вам так, 90% казахов солидарны, адекватны, поддерживают Украину. Это очень большой процент, и это мы понимаем, это мы ценим. Недавно у нас был такой случай, и мы ж на наших стримах слушаем разных исполнителей, и одна свадебная кавер-группа написала на гастролях, на юбилее в Крыму, и выложила свое видео. На юбилее в России. Я нашел, у кого был юбилей, это главного крымнашиста, владельца зоопарка «Сказка в Ялте», Зубков. И у его жены было 50 лет, и эта свадебная группа, мне кажется, специально была приглашена в Крым для того, чтобы показать, что как бы казахи солидарны и поддерживают Крым наш. Мы провели небольшой флешмоб. Продюсерский центр сначала закрыл комментарии, потом там 500, по-моему, около 500 дизлайков поставили, и они уже начали отбиваться. Ну, еще извинения не было. Димаш — это не свадебная группа, это более серьезный. То есть, если правильно это все преподнести нашим друзьям, то... А когда это славянский? Коли це славянський базар? Ну, десь... Почалось. Я не пам'ятаю, з 14-го, здається, або з 24-го. Ми зберемо інформацію, це не є проблемою. Просто... Это будет, сказал бы, катастрофа, но многие будут, так, как сказал, водой плюс 4 градуса с ведром так хорошо пойдет. Пан Василь, я не виключаю ситуації. Пробачте, я не виключаю ситуації тої, коли ви ж ведаєте, що у списи Славянського базару трапили люди, які навіть не у курсі були, що вони їдуть на Славянський базар. Може використати, тому що Хелен виступати на інаугурації Джона Байдена і їхати незрозуміло в Славянський базар. В Крим він не поїхав. Тому ми завтра на стрімі, до речі, по Казахстану це питання ще обговоримо, і мені здається, що нас дивляться спеціальні органи. Я от відлучався, чесно вам скажу, вже дійшли до того, що один казахський блогер збирає деньги, щоб мене тут в Україні викрасти і в мішку привезти в Казахстан. Тебе ж не подымут, казахи не такі крепкі. Ну, може рокла, може підйомником. Ну, коротше кажучи, як мінімум на перельот $500 зекономлю. Тому, друзі, гроші вже запуск почали, нас смотрять. Закриємо пельку тим мактабасам, цим всім дебілам, які... А за те, що ми хочемо, ми показуємо, як виглядає руський мір ізнутрі. І вони всі у шоці, як ті маски зриваються, які вони підступні і неблагодарні. А декому це не подобається. Але так вийшло, друзі, що
ваш русский мир від нашого руського міра нічим не відрізняється. В нас він уже насрав на стіл, ноги звісив і вже вбиває українців, а у вас ще ходить по кругу, по цим куточкам і приглядує, де би вас штиркнути ножом. Ну, дивіться, казахи внимательно смотрят за белорусским сейчас ситуацией и Украина, и просто вот эти маленькие узкие глаза открываются большими на вот этот братушек, на этот русский мир. Вот такая вот 14 фраза. числа починається На весь завершення. гэты балаган з 14 по 19. Тому ми, щиро кажу, ми подбили в этом годі. Я не кажу, що я. Нехай би ти не розслабляється, нас шмат. Придется усіх шукаць партызанаў. Але тое, што мы подбілі капітальна, гэта абсалютна відавочна, таму што кожны дзень мы атрымліваем паведамленне, што нават на адкрыццё і закрыццё не проданыя квіткі. Гэта азначае, што папулярнасць гэтага мерапрыемства... Хелен, а хоть раз была на Славянском базаре, Хелен? Ні разу. Ні разу. На базарі Анатолій була, на Іванович, для Славянському мяне, ні. щиро кажу, для мяне ўся гэта гісторыя заўсёды была з прысмакам саўка, і тыя людзі, якія туды ездзілі, ну, яны чамусьці ў мяне, щиро кажу, не таму, што зараз славянскі базар... Кто-нибудь из вас был? Не была. Кто-нибудь из вас был? Вот. Я бывал не на самом базаре, коло базара 3 раза точно. 4 не упомню, но 3 Антонас раза. по огурки як ходил. працював. Не, я просто по командировках совпадало так, что по командировках Ай, там да бывал, ладно, я и пам'ятаю, чим ти ходил на по городу, Комаровці там займався. Слухайте, іде Антонас, блін, змагар на Комаровку змагатися, підтримувати акцію протесту, сходить по Комаровці, купить собі ніяких смаколиків, потім заходить такой з торбами, і все, розумієте, то ну, лепей не пиши, тому що одна справа, коли Антонас з'їздить просто рукою десяти, а інша справа, коли я ще й той торбу, яку він тільки що набив. Я гэта прыватную гісторыю ведаю, таму я уяўляю, што будзе, калі ты на славянскім Не, ну а что базары. так ходить? Голодать? Чуеш, я уяўляю Я себе. издалек. Я колись годов 8 назад я был такой издалек, бачив гэты купол. Там был коло церкви, там на мості. І бачив той славянський базар, може так метрів за 200, за 300. Але так само не ходив тут. 8, 9, 10 год, 2000, я был побач, и скажу, пытыхало таким совком, нібито я трапив паркшелюскінців у 90-й год. Антонас, Прикладно. вось я лічу, што Кожны табе... совок. Антонас, я лічу, што ў гэтым годзе табе патрэбна было ехаць. Ты бы набраў там гэтых свістуляк. Разумееш? І мы бы адчулі такой славянскі базар просто. Гэта было бы, ну, рэальна бы з мерапрыемства саўковага зарабілі сучаснае з свістулькамі. Я не буду працягваць ідэю, да, ну ты можаш сабе ўявіць. Я зрозумів. Ну добре, пожартували. Так. Друзі, є така пісня «Дрозди, будьте добре». Знаєте таку пісню? Чули уже один раз. Чулі. Я би хотів на завершення нашого стріму її вмикнути. Друзі, хто ще хотів би щось додати? Вже 2 години 10. В принципі, достатньо, щоб розкрити можна було основні наші теми. Давайте по завершальному слову, чи як? Ну, давайте. Я только страждаю из-за того, что не могу никуда выехать. Не могу в Украину, ни в Польску, ни в Литву, никуда не могу съездить. Для меня это найтяжей зараз, потому что, бачите, уже месяц не роблю ніяких роликов. І далі, конечно, треба зараз як жесть треба сохраниться, просто сохраниться. Зараз основним я Людмилу Романович гэтым підтримую. Ось. І маю великую такую надею нават, что у гэтым годзе адбудзецца тое, чего чакаюць беларусы. В основном беларусы. Так что живи Беларусь, дай Боже, все будет добре. Живе вічно. Живі вічна, слухайте, я тут зайшла, до речі, на гэты саромны астанніх буквально навіна літаральна. Глядзіце, міжнароднае журы першага конкурсу пад прадседательствам народнага артыста СРСР, кіраўніка дзяржаўнага ансамбля песняры Владимира Мулявера вырашыла гран-пры не прысуджаць. Гэтым, ну, обладателем першай прэміі стаў украінскі певец
Олекса Берест. Поняли ви? Цікаво. Ну, гэта... Олекса Берез десь під Берест. Я не ведаю, хто гэта. Так, друзі, на завершення, пані Людмила. Я ось сижу і думаю, у мене нема комп'ютера, каб я його відкрила. Треба поглядіти, хто зараз продюсер у того Димаша. Тому що я ведаю, що він був у росіян. Був Ігор О, Крутий. так а Ігор Крутий, гэта ж откуль? Гэта ж він же не сам по собі приїхав, він же як заключив договор і як раб естрадний, і їде, куди продюсер домову заключив. Ну, він з Миколаєва, сам Ігор Крутий з Миколаєва, так якщо на всяк випадок. Консерва щита. Ну, так що сподіваємося, що Дімаш, як приїде, він тут почує, і з ним зв'яжуться, і в інтернеті його знайдуть, і він тоді вже відкриє в очі, що таке Білорусь, і чи треба було сюди їхати. Побачить наші посиденьки і пойме. Нема Дякую всім за зустріч, усього доброго. Слава Україні і живе Білорусь. Героям слава. Хелен. Що цікавий момент, я зараз буду... Анатолій Іванович, ви же живете в Білорусі, слава Україні. Хелен, зараз буквально на секунду. Я почув недавно серед нашої молоді. І молодь що казала? Заграла гімн України, я хотів з самого початку. І казала: слава Україні! А після всі дружно сказали: героям слава. Для мене то була настільки дивина, нічого Прийде той час, коли один ніколи того не чув. Говорю, хлопці, я кажу, що таке, чому ви так говорите? Тому що ми всі дивимося на Україну. Хочемо, кажуть, так і в Україні. І як боліли за футбола того, як вони боліли, все кругом скрізь, то для мене було диво. Тому я сам почав сьогодні, що в головах занадто все міняється. Я ніколи не щоб на Білорусі Україні. Я забув, що за його на півгодини опоздав і не виговорився. Забувся. Ну то теж. А що ви Так мене... що, Анатолій Іванович, Італія, Англія? Що? Італія чи Англія? Англія. Виграє? Виграє Англія. Василь Васильович. Значить, ситуація вчора пенальті було незаслужене. Україна. Україна переходить. Тому Італія. Італія. Антось. Ставлю на Англію. Англія. І я за Англію давно сказав, що Україна програла чемпіона Європи. О, Жіночки, дівчатка. Англия, я щиро кажу, мне абсолютно будет импонировать, что мы проиграли чемпионам Евро 2020. Віце-чемпіонам Але в теж душі можна буду за програти. італьянцю, щиро кажу. А я не хочу. Ну, А пані Людмила думає, що ж це сказати, Англія чи Італія? Про що вони говорять? Нічого я не буду таке говорити, я сидю і вишиваю, як і футбол. О! Боже мій. Не тоді, нічия. Для Людмили буде нічия. 0-0. Сергій Перешак Ні, я сказав, потім- Італія. Я новини прочитаю і порадуюся, хто переміг. Все. Чудово, друзі. Тоді пропоную на цій чудовій ноті. Якщо ми слухаємо пісню в зумі, виключаємо мікрофон. Мені дуже та пісня сподобалася. Владимир, я білорус. Володя, тобі дякую. Він так гарно підкидає пісні. Тому зараз слухаємо «Буде добре». І тут ще хочуть «Розбури, мури, турми». Можемо і так включити. Друзі, дякую. 127-й посаденьки. До нових зустрічей. Дай Бог, щоб в цьому складі, може ще в більшому, зустрітися. І нарешті вже похвалитися, що мур хутко рухнув уже. А я нагадую, не Слухаємо. забувайте пробігтися по відомих каналах і поставити свої подобайки, і обов'язково покинути коментарі після стриму. Так, друзі, в більше нас можна зараз йде записатися. 5 трансляцій, почти. Майже 5 трансляцій, 4. Зайдіть, поки буде звучить пісня, ви, надіюсь, підписані, а хто не підписаний, то зайдіть, пишіть Хелін, знак оклику, дасть канал, Антось, знак оклику, дасть канал. Друзі, слухаємо пісню, може потім ще вернемося. Мікрофони виключили. Да. И спасибо большое вам, Тойва. Приходите обязательно к нам на посиделки. Боюсь, а у кохані мне не щастить щось. Ходи, бягуть, настрой твою. Так як мне жить, скажите кто-нибудь. Будет добре, добре все, ти не треба
Вартанадеяння гублять. Буде добре, добре все, ти не треба сумувати. Буде добре, добре все, вартанадеяння гублять. Шмат шляхов, тьма грахов, а мне чагось не хапае знов. Забудь то, а то в журбе все будет добре, я скажу тебе. Будет добре, добре все, ти не треба сумувати. Будет добре, добре все, вартанадеяння гублять. Будет добре, добре все, ти не треба сумувати. Будет добре, добре все, вартанадеяння гублять. Час іде, ти щастя моє, де? А уже лысина, ты силы плешь у бороде. Час пришел, ён и мяне знайшов. Успомин наплыв, дык я ж не те скажу. Будет добре, добре все, ты не треба сумовать. Будет добре, добре все, вартанадеяння гублять. Будет добре, добре все, ти не треба сумовать. Будет добре, добре все, вартанадеяння гублять. Супер. Вот. Йогу натхненный и молодых, их незлечено было. И он на площадь вел городы с песней, что близко светло. И запаливали свечки ему, был понад площадью дым. И он спевал, зруйнуем турму, яны спевали за им. Разбури, турмы, муры, бранишь свободы до веры. Мур хутко рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Разбури, турмы, муры, бранишь свободы до веры. Мур хутко рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Не дали слов на памяти спел, если по улицах так, что круги белые. Мы еще до его слова не дали завершение. То его, извините, я вас думал, что вы уже вышли. Нет, я не вышел еще, я Вы посмотрю. танцуете вместе с нами, танцуете, походу. Да, я попробую. Скажите, у вас скучно в Эстонии? Скучно? Ну да, видите, какие движения у нас? Я послал Анатолий видео от нашего печеского праздника. Я не знаю, может, он может показать когда-нибудь это. Да, праздники мы сами имеем праздновать, а вот с Магары власть снимать, вот это все дело. Ну, давайте на завершение, Тойва, ваше завершальное слово. Что вы хотели украинцам, белорусам, казахам сказать в сегодняшний день? Я очень надеюсь, что у вас в длинном перспективе все будет хорошо,
вы развиваетесь, вы будете в Европе, вы будете подальше от России, и вы поверните все, что можно, экономику, все, и у вас обязательно все будет хорошо. Это очень было интересно слушать вас, хотя я все не понял, но в основном я вещи понял. Так что очень интересно. Я попробую так почти молча быть у вас еще в следующий раз и еще. Ой, вас спасибо. И еще, пожалуйста, если вы можете, буквально полминутки все это сказать на своем родном эстонском, то, что вы сказали, чтобы мы услышали вас. Эстонский язык. Väga pikk jutt. Ma väga soovin, et Valgevene, Ukraina ja Kasahstan arenevad edasi, saavad Venemaast, eemalduvad Venemaast, lähevad Euroopasse, pööravad ringi oma majanduse ja et teil tulevikus oleks kõik suurepärane ja head demokraatlikud riigid. Спасибо. Только одна Йона все поняла, что сказал Тойва, понимаете? Все остальные... И я то же самое хотел бы обязательно в будущем, как только граница откроется, хоть на секундочку, хоть на часик приехать обязательно к вам в Пярну, прогуляться вместе с вами, встретиться, прогуляться по вашему красивому городу. Я его видел. А у вас сейчас у вас закрытый, да? Да, сейчас никуда, конечно, не вырвешься, потому что нужно прививаться. Я никакими этими прививками российскими прививаться не буду. Я же говорил, только под расстрелом. Поэтому, думаю, придет время обязательно. Мы дождемся. Страна будет другая. Я обязательно приеду к вам. Пожалуйста, не приходите зимой. Зимой это, знаете, курортный город. Зимой там внутри экшен. Все в этих... Я понял, я понимаю. А у меня никогда нету никаких путешествий зимой. Зимой я отсиживаюсь. Да, потому что весной очень красиво, и сейчас очень красиво. Лето, лучше всего лето. Да, хотя у нас максимум в сентябре, в октябре. Такая жара, и газоны все желтые стали. У нас ни капельки дождя целый месяц. Такой, вот вам этот влажный Пярну. А у нас, слава богу, дожди прошли. Сейчас жара, духотища такая и теплейшая вода. Такое я не помню. Плюс 30. Сегодня было плюс 30 температура воды. 28 было вчера. Сегодня немножко поменьше, 26. Ми стаємо свідками нового проекту Сайгона подорожі в кінці наших посидень, тому включаємо «Батька у мене один» і по домам. Язык не повернется батькам назвать того, кто чужим будет вечно. Я батька кличу тільки того, з ким помощь было мне беспечно. Колись у дитинстве мне так оказалось, стискаючи моцно долоні. Ведай, мой сын, у тебе я один, і інших не буде ніколи. Батька у мене один, похований у землі, і других уже не буде, коли ось такий, хто катує свій народ, позбавляє волі.
ніколи не назову того, хто пайшов супроць Бога. Сумлення за гроші, хто продає, немає нічого святого. До нових зустрічей. До побачення, друзі. Доброго здоров'я. До До зустрічі. свидания. Будьте здорові. До свидания и всего хорошего вам. Всього Дякую. хорошого.